гаспадару Глебу. И зараз на сцену запрашаецца Франак Вячорка. Дорогие сябры, я хадзіў з 3-гадовага ўзросту на ўсе дні волі. Але гэты дзень асаблівы. Гэты дзень увойдзе ў падручнікі гісторыі. Пра яго напішуць у Вікіпедыі, пра яго здымуць фільмы і напішуць навуковыя артыкулы. Паглядзіце вакол вас, колькі светлых твараў. Вочы гараць. Паглядзіце на гэтых малых дзяцей з бел-чырвона-белымі сцягамі. Калі я сёння ехаў з Зялёнага Лугу сюды, я побачыў на 3 балконах бел-чырвона-белыя сцягі. Я адмыслова выйшаў зараз з тэрыторыі нашай пляцоўкі і побачыў на праспекце Скарыны людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, якія гулялі па горадзе. Таму сёння мы можам сказаць, што горад наш. І я не буду сёння гаварыць пра мінуўшчыну. Яна нікуды не дзенецца, яна разам з намі. Але я скажу пра будучыню. Давайте на хвілінку заплюшчым вочы і ўявім Беларусь праз 10, 20, 30 гадоў. Якой яна будзе? Гэта будзе Беларусь, у якой Дзень волі будзе дзяржаўным святам, і на Кастрычніцкай плошчы будзе open air, дзе будзе выступаць АКУ, ТРСП, і будзе 100 000 чалавек, дзе новы дэмакратычна абраны прэзідэнт будзе прымаць віншаванні з усяго свету з днём волі. У гэтым горадзе людзі, якія захочуць адзначыць свята шэсцем, атрымаюць гэту магчымасць на цэнтральным праспекце горада. Гэта будзе горад, это будзе краіна, якая будзе адносіцца да еўрапейскай супольнасці. З Барысава і з Баранавічаў будуць лётаць лоўкосты ў Берлін і ў Стамбул. Сюды прыйдуць міжнародныя арганізацыі, кампаніі. Наш пашпарт з пагоняй падымецца ў рэйтынгу пашпартоў, і ўсе будуць марыць стаць беларусамі. Гэта будзе краіна, у якой прадавачка еўраопта, у якой кіраўнік дзяржаўнага тэлебачання, у якой вядучы тэлеканала будзе дасканала ведаць беларускую мову. І самае важнае, бацькам не трэба будзе ў інтэрнэце збіраць 1000 подпісаў, каб аддаць сваіх дзетак у беларускамоўны дзіцячы садок. Дзе нашыя любімыя каманды Дынамо, Батэ, Крумкачы будуць запрашаць сваіх фанатаў па-беларуску, а моўным інспектарам, як Ігор Слушак, проста не будзе працы, таму што ўсё і так будзе па-беларуску. Гэта тая Беларусь, пра якую мы з вамі марым, тая Беларусь, пра якую марылі айцы-заснавальнікі БНР. Гэта тая Беларусь, дзеля якой сабраліся сёння мы з вамі, каб гукнуць «Жыве Беларусь!» Вялікі дзякуй Франіку, Глебу і Павлу. Ну а мы